правы чалавека і праваслаўная царква ў глабальным свеце. Ці магчыма праваслаўным цэрквам прыняць маральныя прынцыпы правоў чалавека ў іх свецкай версіі як аснову свайго ўдзелу ў грамадскім жыцці глабальнага свету? Праваслаўныя багасловы і іерархі выказвалі розныя і ў многіх выпадках супярэчлівыя погляды на гэты конт. Іх удзел у барацьбе за правы чалавека не быў аднастайным і паслядоўным ва ўсіх краінах. Любая багаслоўская ацэнка канцэпту правоў чалавека павінна ўлічваць, што яны не з'яўляюцца тэалагічнымі або рэлігійнымі тэкстамі, створанымі па ініцыятыве нейкай канкрэтнай рэлігійнай супольнасці або хрысціянскай царквы. Правы чалавека хутчэй адлюстроўваюць калектыўную рэакцыю міжнароднай палітычнай супольнасці ў адказ на злачынствы і дыскрымінацыйныя практыкі, якія здзяйснялі рэпрэсіўныя рэжымы і таталітарныя ідэалогіі падчас і пасля Другой сусветнай вайны. Свецкая арыентацыя правоў чалавека ставіць перад цэрквамі складанае пытанне аб тым, ці можна распазнаць у іх нейкія паралелі з хрысціянскай верай і светапоглядам. Часта гучыць такі аргумент, што праваслаўная царква не мусіць займацца правамі чалавека, бо мае эсхаталагічную накіраванасць у будучыню Божага валадарства, а цэнтрам свайго жыцця мае літургію. Але гэта не можа апраўдаць сацыяльнай абыякавасці і пасіўнасці да несправядлівасці, гвалту і прыгнёту. Літургічнасць і эсхаталагічнасць, наадварот, ёсць крыніцай духовнага натхнення для выхавання цэласнай і прасветленай асобы з адкрытым розумам і чулым сэрцам, каб у імклівай любові прыняць і клопат пра кожнага, хто пакутае, і аб усім Божым стварэнні. У праваслаўнай традыцыі немагчыма ўспрымаць ідэю правоў чалавека па-за кантэкстам унутраных адносін чалавека з Богам. Прызнанне правоў чалавека можа грунтавацца толькі на веры ў боскае паходжанне чалавека, у яго непарыўную сувязь з Творцам. Годнасць і адзінства чалавецтва грунтуюцца на прызнанні біблейскага факта стварэння чалавека на веры ў Бога ўцялеснення Господа Ісуса і на веры ў адзінага Бога і айца ўсіх людзей, якія над усімі, праз усіх і ва ўсіх, як пра гэта гаворыць апостол Павел. Усе людзі, нягледзячы на іх відавочныя, культурныя, нацыянальныя, расавыя, рэлігійныя адрозненні, надзелены неад'емнай годнасцю, якая адлюстроўвае іх адносіны з Богам, па вобразу якога яны створаны. Такім чынам, у свецкім бачанні канцэпт ідэі правоў чалавека і абавязак іх абароны ідзе як бы знізу, ад самога чалавека, ад жадання прадухіліць горшае ў жыцці чалавечага грамадства. У кантэксце тэалагічным ідэя правоў чалавека паходзіць ад Бога, які дае кожнаму чалавечаму індывіду неад'емнае права і годнасць. І гэтыя два падыходы не супярэчаць адзін аднаму. Праваслаўнае багаслоўе можа прызнаць і прызнае секулярную канцэпцыю правоў чалавека як цалкам адэкватны адказ на канкрэтныя гістарычныя патрэбы, якія вызвалілі чалавецтва ад яго падаўляючага падпарадкавання сацыяльна-палітычным ці нават рэлігійна-ідэалагічным структурам, якія спрыялі прыніжэнню чалавечай роўнасці і годнасці. Свецкае разуменне правоў чалавека можа быць важнай абаронай ад магчымай дэгенерацыі чалавечых адносін.